Якім тэлефонам карыстаецца Лукашенко? Што ён кажа пра свайго пераемніка, а таксама чаму цяпер стала так шмат Рамана Пратасевіча? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае анансаваныя раней гастролі па навучальных установах. Цяпер чарга дайшла да Беларускага дзяржаўнага універсітэта інфарматыкі і радыёэлектронікі. Там Лукашенко зладзіў шоу, упершыню паказаўшы свой мабільнік. Я на самом деле пользуюсь мобильным телефоном закрытой связи. А где мой этот телефон? Дай мой телефон. Спасибо. Спасибо. Вот мне это закрытая связь. Я объясню. Вот я сейчас набрал пресс-секретаря. Тут попросили всех. Ну, У девушки показать. дай девушке телефон, мы поговорим с ней. Вон, сейчас я покажу. Дай ей поговорить с ней. Я сейчас ей нажму, потому что здесь надо вот кнопочку нажать. Смотрите, президент. Какой у вас Да, поговорите с Александром Горичем. Ну что, не слышишь меня? Слышь. Здравствуйте, мы с тобой уже поздоровались. Тут и там вас слышу. Ну, спасибо. Праўда, тут жа Лукашенко прызнаўся, што той мабільнік ён сабою не носіць. Тэлефон знаходзіцца ў яго памочніка, які пры патрэбе падносіць яго гаспадару. В чем особенность этого телефона? Это специальная связь. Наша связь, только белорусская. Этот телефон шифрует голос, поэтому он несколько такой получился вот пошуканный. Массивный несколько. Мы делаем сейчас его, чтобы он был такой вот, как ваши эти айфоны и так далее. Вот я могу этим... И то у адъютанта находится мой телефон, я его с собой не ношу. Если на меня кто-то вышел, он мне принес телефон, я переговорил и отдал. Дарэчы, Лукашенку вельмі напалохалі выбухі пейджераў у Ліване, бо студэнтам ён паабяцаў, што ў Беларусі зробяць свой мабільнік. Цытата. «Мы абавязаны гэта зрабіць, таму што гаджеты сёння, як вы бачылі ў апошні час, ператварылі ў баявую зброю. Гэта ўжо пытанне нацыянальнай бяспекі». Канец цытаты. Загаварыў Лукашенко і пра свой сыход, паўтарыўшы улюбёную думку, што прэзідэнтамі нараджаюцца. Я говорил, что президентами не становятся, президентами рождаются. Если у тебя от природы нет основных элементов, свойств и качеств президента, то ты даже не суйся в эту сферу. Я много сейчас думаю, естественно, переходный период. Я понимаю, что кто-то придет после меня, будет руководить страной, плохо, хорошо. Это вы потом оцените, сравнивая, все познается в сравнении. Затым жа Лукашенко панаракаў на цяжкі выбар пераемніка. Маўляў, хорошых персонажаў хапае, а ідэальнага няма. И вчера я подумал об этом, ну вот, а кто? Вот я приду, разброд шатания, и вы скажете, слушай, а ты посоветуй нам, а кого поддержать в данной ситуации? Честно, я не знаю, но все они, кто на виду, обладают уникальными качествами. Уникальными. Гораздо выше, чем у меня, отдельными качествами. И вчера я, допустим, подумал, вот если бы в одном человеке эти качества соединить, вот уникальный бы был человек, и идеальный был бы президент. Акрамя таго, працяглы маналог Лукашенко прысвяціў тым, хто выйшаў на пратэсты, а пасля быў вымушаны з'ехаць з Беларусі, каб не сесці ў турму. Тут ён паздзекаваўся з эмігрантаў і пачаў пераконваць студэнтаў, што з'язджаць нікуды не трэба, пратэставаць таксама не трэба. І ўвогуле. Вот мы видим сейчас этих беглых. Они, вон пресс-секретарь у меня, они туда ей звонят, передайте президенту, письма мне пишут, мы ошиблись, хотим. Я говорю, пожалуйста, у нас комиссия, генпрокурор выставляет туда в комиссию, идите доказывайте. Они же все снимались на фоне БЧБшников, эти БЧБ флагов и прочее, а это все остается. У нас же целый архив. Ты приходишь, так, ты что там делал? Они думают, что мы не знаем, чем они занимались. Объясни, всякое бывает. Бывает же, как у нас в народе, в шарики за ролики заскочили, и ошибся человек. Ну давай, мы же заинтересованы в том, чтобы ты вернулся на родину. Это очень важно и для меня лично. Но если ты виноват, ты должен ответить по закону. Затым Лукашенко згадаў і пра памілаванні палітвязняў. На сустрэчы ён анансаваў, што будуць і новыя памілаванні. Праўда, заўважна, як у яго прыгарае ад размоваў, што адпускаць палітвязняў прыйшлося праз ціск Захада ці намёкі Китая. 100 человек помиловал
подписал 3 указа. Никто на меня не давил, никто меня не просил, ни с кем мы ничего не разменивали. Вось толькі па выніку нейкіх вострых пытанняў ад моладзі так і не прагучала, а з боку Лукашэнкі не абышлося і без адкрытай хлусні. Вось, напрыклад, што ён кажа пра трагедыю ў Бучы. Расскажи им про ЦИПСО это, потому что вот это вранье в рамках это ЦИПСО, это катастрофа. Врут напропалую. Вот как это, помните, Буча в Украине, помните? Это вот информационно-психологическая операция была организована, и притом наша разведка четко установила, кто это был, наши молодцы, как они это отследили, и номера машины, как приезжали туда и прочее. Поэтому вот показали на весь мир, и все говорят, это Хатынь, вот как в Беларуси Хатынь. Вот вам информационно-психологическая операция. И постоянно они это делают. Ну, мы стараемся отвечать. Яшчэ адзін сілавік памёр маладым. У Баранавічах раптоўна сканаў прапаршчык Сергей Таранда, які адслужыў у міліцыі 15 гадоў. Што дакладна здарылася, невядома, але Тарандзе было ўсяго 36 гадоў. Вядома, што ў міліцыянта засталося 3 малых дзяцей. Сілавікі зладзілі маштабны хапун на Гомельшчыне. Аператыўнікі і АМАП правялі аблаву ў Брагіне, Лоеве, Ельску, Хойніках, на Роўлі і іншых гарадах недалёка ад украінскай мяжы. У відэа сілавікоў паказваюцца кадры жорсткага затрымання мужчын. Кагосьці хапаюць групай на вуліцы, да кагосьці ломіцца ў дом. Адзін з затрыманых кажа, што быў падпісаны на каналы ў Ютубе і аднакласніках, якія прызналі экстрэміскімі. Іншага маладога хлопца вінавацяць у тым, што ён нібыта зневажаў расейцаў і Лукашэнку. Яшчэ адна жанчына кажа у відэа сілавікоў, што ўдзельнічала ў мітынгу, а мужчына, што пераводзіў ахвяраванне ў фонд «Краіна для жыцця». Цяпер сілавікі паведамляюць, што на частку затрыманых завялі адміністрацыйныя і крымінальныя справы, а некаторых адпусцілі пасля прафілактычнай гутаркі і папярэджання. Страшная у самым прамым сэнсе прыгажосць. Беларуская блогерка Алена Кардон-Мілавецкая прадэманстравала свае няўдалыя эксперыменты з вуснамі. Спачатку яна спрабавала іх павялічыць, але атрымалася не ідэальна. Філер размеркаваўся няправільна, і ў вуснах утварыліся 2 шарыкі, асабліва прыкметныя пры нанясенні макіяжу. Тады блогерка зноў звярнулася да спецыялістаў, каб тыя вывелі філеры, але эфект атрымаўся яшчэ больш жудасны. Праз некалькі гадзінаў вусны распухлі так, што блогерка амаль не магла размаўляць. Аказалася, што прэпарат для вывядзення філераў выклікаў у яе алергічную рэакцыю. Цяпер ацёк паціху сыходзіць, але самае цікавае, што блогерка хоча праз пару месяцаў зноў паспрабаваць павялічыць свае шматпакутныя вусны. Парадокс Романа Пратасевіча. Як толькі стала вядома, што хлопец працуе зваршчыкам, лукашэнкаўцы схамянуліся і пацягнулі яго ў эфір. Апошнім часам Роман з'яўляецца літаральна ва ўсіх прапагандысцкіх медыа. Толькі за гэты тыдзень у яго ўзялі некалькі інтэрв'ю, але самае паказальнае з іх гутарка на канале АНТ з міністрам інфармацыі Маратам Маркавым. І вось што ў ёй важнага. Выглядае, што ці то сам Лукашенка, ці нехта з яго атачэння прыдумалі новае выкарыстанне для Пратасевіча. І цяпер яго задача быць хадзячым прыкладам таго, што можна вярнуцца ў Беларусь, пакаяцца і нават праслізнуць міма турмы. Прасцей кажучы, з Рамана цяпер спрабуюць зрабіць прыманку для з'ехаўшых за мяжу беларусаў. Тыпу Лукашенка усіх выбачыць, прыязджайце назад. Вообще это хороший кейс для беглых, которые хотят вернуться. Получается, не так страшно что-то просить? Безусловно. И я думаю, что вот эти волны амнистии, которые проходят, будут это и дальше подтверждать. Потому что практически сейчас каждую неделю происходят какие-то новые помилования, и людям дают шанс. Другой вопрос в том, как они этим воспользуются, но в этом-то и заключается суть, в том, что государство и лично президент, милуя, дает этим людям свободу выбора. Ты ошибся, попросил прощения, мы простили. І гэтага не хаваюць ані лукашэнкаўцы, ані сам Пратасевіч. Роман нават заявіў, што гатовы стаць пасярэднікам паміж беларускімі эмігрантамі і ўладамі Лукашэнкі. Хорошо, Роман, а сегодня вы публично, вы можете, например, заявить, что сами готовы выступить тем же медиатором между государством и беглыми, которые, по крайней мере, вам доверяют и могут положиться на ваше слово и просто написать то же самое заявление? Ну, это просто вот чисто такой спонтанный интерес мой лично. Вы готовы в этом плане поработать?
готов, и могу сказать по секрету, я уже сейчас делаю первые шаги в этом направлении. Праўда, тут таксама прагаворваецца вельмі важны для лукашэнкаўцаў момант. Паслухайце вось гэты ўрывак. Возможно, я считаю, что есть варианты о том, как еще улучшить работу этих комиссий для того, чтобы, быть может, у людей было, я бы сказал, меньше каких-то страхов и больше решимости вернуться сюда, возможно, немного переработав законодательство хотя бы в сфере того, что если там действительно человек не совершал каких-то именно насильственных преступлений, условно, действительно, где-то один раз вышел, постоял с флагом. Да, понятно, что это там участие в несанкционированных массовых мероприятиях, это может быть уголовная ответственность, но, как я считаю, возможно. Есть смысл продумать какой-то механизм, когда человек будет даже удаленно писать чистосердечное признание, взамен на то, что по возвращению в страну, да, он вынужден будет ответить на вопросы следователей, но получит, скажем, условный срок или какую-либо иную форму наказания, не связанную с реальным заключением. Словы пра віну, допыты і пакарання тут вельмі паказальныя. Лукашенко асабіста вельмі настойвае на тым жа, калі прымушае палітвязняў пісаць прашэнне аб памілаванні. Яму трэба, каб беларусы не проста каяліся, а каб прызналі ўсе свае дзеянні і меркаванні памылкай, а таксама каб самі прызналі, што яны заслугоўваюць за гэта пакарання. Але таксама такая ўвага да пытання з'ехаўшых за мяжу і вяртання іх у Беларусь сведчыць пра тое, што ўлады лічаць гэта важнай і сур'ёзнай праблемай. Бо колькі б Лукашенко не рабіў выгляд, што выехала не так шмат народу, усё ж насправді ён успрымае гэта вельмі і вельмі сур'ёзна. Ну і таксама, для яго вяртанне з'ехаўшых было б выдатным піарам перад выбарамі 25-го года. Ну і напрыканцы адзначым, што гэта ўжо трэцяе інтэрв'ю Пратасевіча Марату Маркаву. Першае было амаль адразу пасля затрымання. На ім спалоханы Рома плакаў проста ў эфіры. Другое прайшло праз год пасля першага, улетку 22-го года, і адрознівалася радыкальным чынам. Тады з Пратасевіча ўпершыню спрабавалі зляпіць прапагандыста. Вальяжныя позы, пінжак для сур'ёзнасці і крытыка у бок своих былых поплечников и оппозиции. Роман, а правильно ли я понимаю, что вы абсолютно уверены, что вас банально слили? Безусловно. У меня в этом нет сомнений. Более того, для этого, в принципе, я тоже уже неоднократно об этом высказывался. Для этого были как и внутренние причины, так и внешние. Банально, да, вот такая сакральная жертва. И более того, даже повод для каких-то новых санкций, которые, я напомню, что ввели в рекордно короткое время. Праўда, нават тады ў Пратасевіча адчувалася пэўная няёмкасць, але прайшло яшчэ 2 гады, і цяпер Роман ужо адчувае сябе абсалютна арганічна ў якасці прапагандыста. Ну, дальше еще больше, да, когнитивных таких поломок для мирового сообщества. Обязательно, и я думаю, что в ближайшее время от меня будет еще много новостей, так сказать, авторского контента и авторских идей. Дарэчы, пакуль Лукашенко расказвае моладзі пра тое, як быць прэзідэнтам, журналісты партала «Зеркало» праверылі адну яго любімую тэму. Адной з галоўных сваіх мэтаў Лукашенко бесперапынна называе развіццё сяла і сельскай гаспадаркі. Ён падымае вёску ўсе 30 гадоў, які ўтрымлівае ўладу, але што атрымліваецца на выхадзе? А нічога добрага, бо згодна з падлікамі журналістаў, за 30 гадоў у Беларусі зніклі 1694 населеных пункты. Гэта значыць, што ў сярэднім кожны год кіравання Лукашэнкі ў краіне станавілася на 56 населеных пунктаў менш. Іншымі словамі, адна вёска ў Беларусі знікае ў сярэднім кожны тыдзень знаходжання Лукашэнкі ва ўладзе. І так працягваецца ўсе 30 гадоў. Сумная беларуская загадка. Колькі трэба сілавікоў, каб затрымаць аднаго мужчыну за каментар пра Лукашэнку? Як мінімум 7, прычым у поўнай баявой экіпіроўцы. Прынамсі столькі заляцела на падворак да жыхара Магілёва, прычым 7 сілавікоў былі групай захопу, а яшчэ 3 ў цывільным здымалі гэта ўсё на мабільныя тэлефоны. Пасля затрыманага прымусілі зняцца ў пакаяльным відэа. У роліку мужчына гаворыць, што нібыта знаходзіцца ў экстрэмісцкіх чатах і пакідае каментары. Яму інкрымінуюць сярод іншага каментары да навіны пра мужчыну, які ў Магілёве адбіваўся ножом ад сілавікоў у цывільным. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.